як і іншыя гады, мы тут праводзім Atlantic Empik. Што гэта такое? Ну, як бы кажуць, базар такі, дзе ўсе розныя нацыянальнасці прымаюць удзел і прадаюць свае розныя нацыянальныя рэчы, вышыванкі і асабліва яду. Беларуская царква заўсёды прымала удзел тут. Я лічу, што гэта дае вельмі шмат, таму што гэта робіць беларусаў прысутных у Нью-Йорку, у Брукліне. Какой